6 тураў, у кожным па 6 пытанняў на веды і логіку. Галоўнае выпрабаванне – тур рызыка. Усяго 3 пытанні, але кошт памылкі высокі. Можна не толькі не зарабіць балы, але і страціць ужо набраныя. Наша команда состоит из победителей, участников олимпиад предметных по различным предметам. Мы рассчитываем на эрудицию, багаж знаний, который у нас накоплен в различных областях. Вялікая маладзёжная гульня больш, чым проста віктарына. Гэта праверка кемлівасці і ўмення працаваць у камандзе. Праект рэалізуюць Беларускі саюз моладзі і піянерская арганізацыя пры падтрымцы Міністэрства адукацыі Беларусі. Более 3000 участников в целом по Гомельской области с начала проведения районных туров и областного говорит о том, что данный формат мероприятия в формате квиза актуален в молодежной среде. По выніках спаборніцтваў перамагла каманда сярэдняй школы нумар 9 горада Мазыра, якая і прадставіць Гомельшчыну на рэспубліканскім этапе 16 лютага ў Мінску.